асіміляцыі і аглушэнні, як змяняюцца нашыя гукі, калі мы іх вымаўляем. Так, што такое аглушэнне спачатку? Аглушэнне гэта, ну, вось калі мы з вами размаўлялі толькі што, у нас ёсць звонкія гукі, ёсць глухія. Яны ўсе парныя, звонкасць, глухасць гэта парная катэгорыя. Калі наш звонкі гук стаіць на канцы слова ён аглушаецца. Не можа у транскрыпцыі перадацца звонкасць на канцы слова. То бок мы з вами пішам снег. Сядь. Звяртайце ўвагу, так, мяккі знак не гук. Дзе атрымліваецца апошні гук у слове. Суадносна у нас дзе это адзін гук, ён змяняецца на сваю пару па глухасці ц. І будзе у нас сядь. Ад мяккага знака застаецца толькі мяккасць. На гэта таксама звяртаю ўвагу, бо некаторыя думаюць, што вось яно не апошняе стаіць у слове, значыць яно не будзе аглушацца на канцы. Мяккі знак гэта не гук. Таму аўтаматычна тая літарка, якая стаіць перад мяккім знакам, яна становіцца апошняй, а суадносна, калі яна звонкая, то яна аглушаецца. То бок яна на фанетыцы вось гэтым на разборы транскрыпцыі перадаецца як яе парная глухая. Г, Х, Дз, Ц. Ну і все такое. Пасля, калі цяжка вось гэтымі парамі, перачытаеце. Я скіну прэзентацыю, перачытаеце яшчэ раз пары, дзе глухасць, дзе звонкасць. Хаця, магчыма, гэта ў вас і так нармальна ідзе. Ну, у каго як. Першае, гэта самае такое галоўнае, што можа памяняць гук. Што можа памяняць гук на пісьме, было аглушэнне. Цяпер у нас пайшлі асіміляцыі ці прыпадабненні. У нас ёсць такі працэс, такая з'ява, як асіміляцыя. Яна яшчэ можа называцца прыпадабненне, гэта адно і тое ж. Такое спачатку, так, патлумачу. У нас ёсць 3 катэгорыі, якія мы разбіралі толькі што. Звонкасць, глухасць, свісцячасць, шыпячасць, цвёрдасць і мяккасць. Калі ў нас побач стаяць 2 гукі, адзін з якіх звонкі, а далей за ім ідзе глухі, то кожны наступны гук уплывае на папярэдні і робіць яго такім, як ён сам. То бок, калі ў нас стаіць звонкі побач з глухім, то глухі зробіць звонкі такім, як ён сам, і ў нас будзе 2 глухіх гукі. Цвёрды з мяккім стане мяккім, але наадварот не змяняецца, дарэчы. Свісцячы з шыпячым, ну і гэтак далей. То бок, кожны другі гук уплывае на папярэдні і робіць яго такім, як ён сам. Асіміляцыя бывае па звонкасці, па глухасці, глухасці па звонкасці. Ну, то бок, яны могуць узаемазамяняцца, глядзячы, што там стаіць. Допустим, вось глядзіце, слово просьба. У нас стаіць побач 2 гукі, С і Б. С, ён у нас глухі, Б, звонкі. Значыць, калі мы будзем разбіраць на гукі, мяккі знак не гук адразу прыбіраем, таму мы разглядаем іх суседнія гэтыя гукі. Б зробіць С звонкім. І у нас будзе просьба, калі мы будзем пісаць на пісьме. Барацьба. С глухі, Б звонкі. Будзе барацьба, стане 2 звонкіх. Абсыпаць. Глухі, звонкі. Глухі зробіць звонкі такім, як ён сам. І будзе абсыпаць. Ну і карацей, вось звонкі на глухі, глухі на звонкі. Хто другі, той і галоўны. Хто вось стаіць пасля, той і робіць такім, як ён сам. Не забывайце пра гэтую мяккасць мяккага знака, ну гэта, ў прынцыпе, такая катэгорыя. Адзінае, што у гэтай звонкасці і глухасці удзельнічаюць толькі тое, што можа мець пару, ну, то бок санорныя ў гэтым не удзельнічаюць. Звонкасць і глухасць не для санорных. Санорныя ўвогуле не ўдзельнічаюць ні ў гэтых асіміляцыях, ні ў гэтых асіміляцыях. Яны могуць толькі цвёрдасць, мяккасць забіраць, ператаваць, ды і то не ўсе. З цвёрдасцю, мяккасцю я асобна буду гаварыць. Гэта такая катэгорыя, таксама з падкавырачкай. Санорныя не ўдзельнічаюць. Таму, калі, допустим, бяром ПР, П глухі, але Р санорны. Все, асіміляцыі не будзе. Калі П быў мяккім, ён бы, магчыма, там перадаў, але П не забраў бы яго. То бок, ну, все, санорныя не ўдзельнічаюць у глухасці, звонкасці. Самая такая, напэўна, ну, такая сабе, гэта асіміляцыя па свісцячасці і шыпячасці. Калі ў нас свісцячая стаіць побач шыпячай, то шыпячая робіць яе таксама шыпячай. Шытак. Ш робіць С такой, як яно сама.
тому што ш шипячае, с свістячае. Ж і з. Ж шипячае, з свістячае. Значить, буде дві шипячее. Миєшся свистячее, шипячее, ну, крицей, свистячее, вот это вот робить шипячую такою, як вона сама, а шипячее робить свистячую такою, як вона сама. Тут я ще хочу звернути увагу на те, що яны можуть, допустим, бути свистячі, шипячі, але, допустим, там якое-нибудь слово, якое взяти слово, ладно, я, напевно, не придумаю. Коли у нас бывает такое, короче, что, допустим, ш шипячая, а з, а тут з написано. І яна свистячая і звонкая, а ш шипячая і глухая. У нас тут буде прямо ось дві асиміляції по глухості, звонкості і шипячості, свистячості. То бок яна поміняється ось прям цалком. Яна стане свистячей і глухой. То бок, ну, там у нас шипяче я настане, тому що там ще шипяче. Ну, я на практиці більше покажу, тому що магчыма складана зараз зразумець. Цвёрдасць, мяккасць – гэта апошняя асіміляцыя, якая можа быць апошняя змена па цвёрдасці, мяккасці. У цвёрдасці, мяккасці увогуле не ўсе зычныя могуць удзельнічаць, не ўсе могуць яе забраць. Далёка не ўсе, вось толькі 5 гукаў могуць забраць гэтую мяккасць. Б, вось гэтыя вось якісьці гукі, яны мяккасць увогуле не забіраюць. Таму, калі у вас стаіць, допустим, обнять, допустим, Б не забере от Н мяккость, она не может ее просто забрать, потому что мяккость могут забрать только З, С, Д, Т и Н. Д и то не во всех позициях. Давайте с этой мяккостью так само спынюся больше подробязно. Мяккость могут забрать ЗС, ну, в принципе, у любой позиции. Вось калі гэта ЗС, то яны забирают, ну, акрамя ГКХ, бо ГКХ свою мяккость ніколі не аддаюць. В принципе, нікому. Вось ГКХ не аддаюць сваю. Яны такія сквапныя, жадныя, не аддаюць яны сваю мяккасць. Н. Н свою мяккасць, Н можа забраць мяккасць перад злоснымі дзецьмі, ЗЛСН, ДЦ і Е. Але слово бензин, пенсія, падманлівы, мяккасць гэтая не забираецца, ну, это слово выключэння. Так, N таксама забірае, амаль што ад усіх яна забірае. З Д і Т трэба быць акуратнымі. Д і Т таксама могуць забраць мяккасць толькі перед В і М. У нас ёсць выключэнне на ДТ. Гэта стык марфем. То бок, калі, допустим, я скажу аднять, все, Д не забірае сваю мяккасць. Там, ці адмять, допустим. А ЗС забяруць. Тому ЗС ему все роўна на стык марфем, ему все роўна на все, акрамя ГКХ. Вось ГКХ па мяккасці гэта каралі, яны сваю мяккасць нікому не аддаюць. А ДТ яны у нас могуць забраць мяккасць толькі унутры адной марфемкі, і то, калі ў слова заканчваецца на тве, і то яны не забіраюць. Ну, тут такія нюансікі. Тут я кажу, тут просто трэба крышачку больш. Ну, магчыма, гэта нават на слых успрымаецца так. Просто калі у вас больш сістэма працуе, ну, тыпу, калі вы больш па правіле арыентуецеся, а не на слых, то ну, гэтыя нюансікі таксама трэба ведаць. Раз, падагуляю. ЗС могуць забраць мяккасць адусюды, акрамя ГКХ. Н можа забраць мяккасць, у прынцыпе, ад усіх слоў, акрамя слова выключэння. ДТ забіраюць мяккасць, але вельмі рэдка. Перад ВМ на стыку марфем не забирают, тве таксама не забирают. Я уже крыху стамілася, правду кажучи, столькі всяго. Я думаю, что вы таксама. Ну, мы уже хутка заканчиваем з гэтымі всімі. У нас яшчэ ёсць такія спецыфічныя розныя гукі, якія не ўдзельнічаюць у агульнапрынятых асіміляцыях. Ну, вось такія вось яны спецыфічныя. Значыць, гэта ў нас всякія спалучэнні ДЦ, ТЦ, ЧЦ. Яны не павінны ўдзельнічаць у асіміляцыі па свісцячасці, шыпячасці, таму што Д, Т, Ч і ўсё такое, максімум асіміляцыя па глухасці, максімум мяккасці якая-небудзь. Глухасць, звонкасць, мяккасць, цвёрдасць. Але канкрэтна ў гэтых спалучэннях ДЦ, ТЦ, ЧЦ яны перадаюцца як две С. Адсурацца, упалацца, ну вот такое яно. Таксама перад суфіксам чык, Д і Т будзе перадавацца як две Ч. Дакладчык, матчын, такая вось гэта просто спецыфіка. Таксама розныя гукі тыпу ДС,
гарадскі, ну, перад суфіксам СК. ЖСК, ШСК, так само латыскі будзе просто сцягвацца ў адно. ГСК, ЗСК так само будзе сцягвацца ў адно. І часам ФГ перед Г пераходзіць у нескладовы, ауганец. Ну, вось лягчэй так гаварыць проста. Даем увагу, глядзіце. І на мовы, гэта можа быць не толькі службовыя, дарэчы, гэта можа быць якая-нибудь самастойная часціна мовы, тыпу займеннік. Я, ён і всякія вось такія. Маленькія словы, нязначныя. Яны часам могуць згубіць свой націск. Калі слова згубіла свой націск, ці яно не мае націска, калі гэта службовая часціна мовы, то яно далучаецца да самастойнай часціны мовы. Гэта самастойная звычайна стаіць адразу пасля яе. Што я маю на ўвазе? Допустим, я кажу з намі. З гэта не асобны гук. Ён далучаецца да наступнага слова. І суадносна ён удзельнічае ва ўсіх асіміляцыях, якія магчымыя. То бок, калі б не быў мяккі, то з забраў бы гэту мяккасць, ну і всякае такое. То бок, вось гэтыя несамастойныя словы, якія губляюць свой націск, яны далучаюцца да наступных ці да папярэдніх, калі гэта частичкі Б, Ж, допустим, там, хацеў бы, допустим, вось яна далучыцца да нескладовага апошняга. Ёсць нюансікі. Як заўсёды. Ну, в цэлым, гэта тэма такая. Просто, ну, яна такая маштабная, з падкавырачкамі, з нюансікамі. Але калі разабрацца ў асіміляцыях, то, ў прынцыпе, будзе не так цяжка. Так, у нас ёсць нюансікі з частичкай «не» і прыназоўнікам «без». Таму што, калі яны далучаюцца да наступнага слова, не хацеў, допустим, давайте возьмем. Глядзіце, калі яно далучаецца да наступнага слова, то яно цалкам становіцца адным цэлым. А калі яно становіцца адным цэлым, то ў нас працуе першы склад перад націскам. І ў нас ужо будзе «не хацеў». То бок у нас у транскрыпцыі ўжо будзе не «е» і не нават не «э», а ўвогуле «я». Ну, то бок «а» будзе гук. То бок «не» і «без». Калі далучаюцца да наступнага слова, глядзім, куды ў наступным слове падае націск. І калі ён падае на першы склад, то ў першым складзе перад націскам будзе «я». У гуках, а не ў літарах. «Не» і «без» заўсёды пішуцца з «е», як літары, а ў гуках яны могуць перадавацца як «ня» і «бяз». Са злучнікам «і» таксама ёсць нюансікі. Злучнік «і», калі ён у нас стаіць пасля слова, якое заканчваецца на галосную, то ён змяняецца на «е». Калі ён стаіць пасля слова, якое заканчваецца на зычную, то ён змяняецца на «ы». Але калі ён стаіць пасля ГКХ, то ён застаецца сам сабой «і». Са злучнікам «і» яшчэ раз. Слова на галосную «е». Слова на зычную «ы». Слова на ГКХ «і». Ён застаўся такім, як ён ёсць. Я не ведаю, ці гэта дадуць, бо зараз давалі проста, дарэчы, прыназоўнікі, і там «з» правяралі, як яны будзе асімілявацца з наступнымі словамі, так? Ну, не забывайце, так, што калі я скажу, допустим, без часу, допустим, якое-нибудь слово. Глядзіце, «з» свісцячае, «ч» шыпячае, «з» звонкае, «ч» глухая. І ў нас будзе дзве асіміляцыі. І будзе ў нас змяняцца «з» на шыпячую і глухую. І ў нас там будзе без часу. Ось такая будзе штука. І «з», і «без», і всякія вось гэта ўсе прыназоўнікі так будуць. Пад, над, всякае такое. Але ёсць яшчэ нюансікі. Акрамя таго, што ёсць нюансікі з зычнымі, то яшчэ і галосныя могуць змяніцца. Таму тут усё трэба глядзець. Вось. Ну, гэта было апошняе, напэўна. Так, всё. Боже, я, честно кажучы, разлічвала на тое, што я закончу, ну, прыкладна ў 40 хвілін, але тут, ну, на 10 хвілін. Ладно. Так, все по всему, что я сказала. Что нам важно? Калі вы разбираете слово, глядзіце на стыкі зычных. Калі там ідзе санорная, максімум, што яна перадаць, гэта сваю мяккасць. Калі ідзе якая не санорная, а шумная, то глядзім на 3 віды асіміляцыі. Свісцячасць, шыпячасць, звонкасць, глухасць, цвёрдасць, мяккасць. У нас увогуле можа быць у слове такое, што па 2 асіміляцыі, ну, па 3, канешне, наўрад ці, хаця можа, калі там свісцячая якая-нибудь стаіць. Е-ю-я, гэта не гукі, але яны раскладацца могуць на 2 гукі, таксама за гэтым сочым.
Ну и все такое основное. Всякие вось гэтыя закавырачкі з дэчэтачы і всякае такое прачытаеце пасля дома, ці, магчыма, на практыцы яны нам сустрэнуцца. Всё, мы пераходзім да практыкі. Так, мы спачатку возьмем, што было на РТ, паглядзім. Так, глядзім увогуле на слова грамадскі. Калі мы будзем разбіраць па гуках, у нас тут, ну, увогуле гра нічога не змяняецца, таму што R санорная. Ма таксама нічога не змяняецца, санорная з галоснай, мяккасці там ніякай няма. У нас тут толькі вось гэтае спалучэнне ДСК. ДСК у нас перадаецца як ЦК. Это было адно з тых выключэнняў, па-мойму, якія там былі. І ў нас будзе слова грамадскі. Прычым звярніце ўвагу на тое, што К не перадае сваю мяккасць, таму Ц будзе цвёрдым. Ну тут, у прынцыпе, цвёрдага варыянта і няма, таму А3. Далей у нас ідзе слова чародка. Тут таксама побач з галоснымі нічога не змяняецца, бо яны з галоснымі стаяць. Д і К стаяць побач. Д звонкі, К глухі. Яны не свісцячыя, не шыпячыя, не цвёрдыя і не мяккія. То есть асіміляцыя будзе толькі па глухасці і звонкасці. І ў нас атрымаецца Д стане глухім. Чародка будзе. Другое, правильно. Падземка. Што ў нас тут? У нас тут стык прыстаўкі з коранем. Я вам гаварыла пра ДТ. На стыку марфем яны мяккасць не забіраюць. Яны могуць змяніцца там па глухасці, звонкасці, всякае такое, але мяккасць забраць яны не могуць. Суадносна у нас тут будзе пад, Д і З дзве звонкія. Значыць, З свісцячая, Д ніякая, значыць, асіміляцыі па свісцячасці, шыпячасці не будзе, толькі па звонкасці таксама не будзе, бо яны две звонкі. І па мяккасці не будзе, бо Д не забірае мяккасць на стыку. І ў нас будзе падземка, і Д у нас будзе адзін. Так. Мядзведзь, апошняе слова. Тут у нас, глядзіце, тут у нас будзе адбывацца аглушэнне на канцы. І тут у нас яшчэ ёсць асіміляцыя адна. Значыць, мы Дзе і Ве, дзве мяккасці у нас ідуць, Ве перадае сваю мяккасць, Дзе, і ўсё, В санорны, ён толькі мяккасці можа перадаць. Далей у нас ідзе на канцы Це, яна аглушаецца, бо яна апошняя, мяккі знак не гук. Але Це у нас як мяккага гука няма, але ёсць Дзе мяккі гук. І у нас атрымліваецца так, 4 пункт. Калі мы разбіраем у фанетычным плане, мы не забываем, што нашы прыназоўнічкі ці всякія злучнікі, яны далучаюцца да папярэдніх ці да наступных слоў. Ну, тут у нас няма асабліва варыянтаў, яна далучаецца да наступнага слова. Значыць, калі мы разбіраем па гуках, у нас стаіць З і Б. З ён звонкі, Б таксама звонкі, З свісцячы, але гэты не свісцячы, не шыпячы, і Б у нас мяккі, а З у нас цвёрды. З і С забіраюць мяккасць ад усіх, акрамя ГКХ. Значыць, асіміляцыя будзе ў нас толькі па цвёрдасці і мяккасці, бо З забірае мяккасць заўсёды. Суадносна, ад З яно забірэ толькі мяккасць, бо яны два звонкія, і яны не ўдзельнічаюць у свісцячасці і шыпячасці. І ў нас будзе З мяккая, без білета. Вось такая сітуацыя. З у нас другі пайшоў, мяккі канкрэтна. Без работы. Тут у нас таксама стык, ну, тут усюды будзе гэты стык. Р санорны, все, ён увогуле нават і не мяккі. Санорныя толькі мяккасць могуць перадаваць. Все, ён нават і не мяккі. Значыць, у нас все застаецца так, як і было. І будзе просто З, і все. Далей, без кіслінкі. К, ён у нас мяккі, глухі і не свісцячы, не шыпячы. Значыць, К сваю мяккасць не перадае, ГКХ мяккасць не перадаюць, значыць, ён перадасць толькі сваю глухасць. І З парная ёй па глухасці будзе С, без. А К застаецца, яно просто такое. Суадносна С нам падыходзіць 4 пунктик. Без чарніц. Ч. Ён у нас шыпячы, глухі і цвёрды. Так, З у нас свісцячы, звонкі, таксама цвёрды. Ну, цвёрды па асіміляцыі не перадаецца, таму калі у вас наступны звук цвёрды, там ніякай асіміляцыі не будзе па гэтаму. У нас, глядзіце, две асіміляцыі па шыпячасці і па глухасці, то бок ён стане шыпячым і глухім. А шыпячы і глухі – гэта Ш, беш. Будзе. Вось у нас пойдзе першы пунктик.
Прынцыпе, давайце патлумачым. Без мяне далучаецца да наступнага. З забірае мяккасць заўсёды. Значыць, у нас будзе сітуацыя такая, што мяккая, але яна санорная, больш ні ў якіх асіміляцыях не ўдзельнічае. З заўсёды забірае мяккасць, гэта не ГКХ. Суадносна у нас будзе без з мяккая, бо яна забірае толькі мяккасць, потому што санорная. Без жалю. Тут глядзіце, Ж ўжо не санорная, Ж ўжо ў нас звонкая, шыпячая і цвёрдая. Ну, цвёрдасць мы не глядзім. Суадносна, яна гэта таксама звонкая, але свісцячая. У нас будзе асіміляцыя па свісцячасці і шыпячасці. Гэта шыпячая зробіць свісцячую такой, як яна сама, але звонкай шыпячай. А звонкая шыпячая гэта ў нас Ж. Без жалю у нас так вось будзе. Прычым, што Ж у нас стане падоўжаным. 4. Без хмар. Х, яна у нас глухая, цвёрдая, не свісцячая, не шыпячая. Толькі па глухасці будзе асіміляцыя. Суадносна С стане глухой. І ў нас тут будзе С. Без хмар. Другі пункцік. І без чемадана Ч, яна ў нас глухая, шыпячая, мяккасць не бывае ў яе. Таму діасіміляцыя будзе. Яна стане З і глухая, і шыпячая. Глухая, шыпячая – гэта Ш. 3, 4, 5, 2. Ой, 2, 5, перабачце. Тоже крышачку змянілася заданне. Словы, у якіх выдзеленая літара, абазначае гук С. Згледзець, у нас тут атрымліваецца ЗГ. Ну, мы будзем глядзець толькі на тыя стыкі, якія нас цікавяць. Г у нас ён звонкі, ён не мяккі, не цвёрды, не свісцячы, не шыпячы, бо З свісцячы, то бок мы адразу правяраем, хто свісцячы, шыпячасць. Толькі звонкі, нічога не зменіцца, ён будзе З, таму што і гэты звонкі, і гэты, тут асіміляцыі не будзе. Без кнігі З далучаецца да К. К у нас глухі, ён у нас не свісцячы, не шыпячы, і ён у нас не цвёрды і не мяккі. Ён перадасць яму толькі глухасць, а глухасць гэта ў нас С. Другі пункт падыходзіць. Без сям'і Се, ён у нас глухі, ён свісцячы, таму асіміляцыя па свісцячасці не ўдзельнічае, і ён мяккі. З і С забіраюць сваю мяккасць у любой пазіцыі забіраюць мяккасць, таму і мяккі, і глухі ён стане С. Таму трэці пункт нам не падыходзіць, таму што мяккасць з'яўляецца. Мы не забываем, што мяккі і цвёрды гэта два розных гукі. Без шкадавання. Ага, бачыце, шыпячы, глухі, ну і цвёрдасць, мяккасць не будзе, таму што ён зацвярдзелы. Глухасць і шыпячасць перадасца, і гэта ў нас будзе без шкадавання. Ш. Не падыходзіць. І гразкі, К мяккі, К глухі, не свісцячы і не шыпячы. Мяккасць К перадаваць не можа ГКХ, толькі глухасць перадасць. І будзе ў нас С. 5 падыходзіць. Малайчынкі, якія справіліся. Малайцы. Так, давайте яшчэ вось такое паглядзім. Гэта я троху змяніла фармацік, магчыма, трэба будзе падумаць больш над гэтым. Давайте глядзець. Не, я вам гаварыла, што ў не і без трэба глядзець, яны далучаюць да наступнага слова, і трэба глядзець, каб у наступным слове першы склад не быў пад націскам. Калі там першы склад пад націскам будзе, то яны як бы вымаўляюцца як не і без. Вымаўляюцца, але пішуцца ўсё роўна не і без. Не дасць. Якраз такі ў першым слове у нас пад націскам будзе першы склад. Суадносна Е далучыцца да наступнага слова і стане ня. Не дасць. Тут конкретно так, яно будзе абазначаць гук А. Не паехаў. Націск у нас ужо падае на другі склад. Значыць, не астанецца такім, як ён быў, не памяняецца нічога. Без мяне, звярніце ўвагу, што тут ужо выдзелена не вось гэтая штуковіна, не без, а я, ну тут уже я непасрэдна выдзелена. Значыць, яна падзеліцца паслязычная, яна ётавасць не набярэ, але ну стане вось А проста. Хутчэй за ўсё не заўважылі. Ну, тут на ўважлівасць было гэта. Без жалеза. Чаму 4 пунктик не падыходзіць? Ставім націск. Жалеза. У нас атрымаецца, што гэтая не першы склад перад націскам. Всё, гэта калі не першы склад перад націскам, то будзе проста свая літарка ў яго. І ўсё, пасля зычнай. І ён іграў, у нас гэта першае слова. У нас будзе ё. Прычым ён таксама далучыцца да іграў, і будзе ён іграў. Вось такое. Звярніце ўвагу, што ён іграў.
Ну так, тут і по-моему, перойдзе ён не іграў у «ы». Окей. Давайце яшчэ вось гэта паглядзім. А прыгадаю вам увогуле правіла гэтае. Мы памятаем, што з літаркай «і» быць трэба ўвогуле акуратным, калі да слова далучаецца якоесьці слова, якое губляе націск, то і змяняюцца ўсе гэтыя законы. Вось у нас якраз такі ў першым варыянце ён губляе свой націск. Гэтае слово губляе націск і далучаецца да наступнага. Суадносна гэта будзе ў словах іграць, іначай, всякае вось такое. Там будзе працаваць закон пераходу і на «ы». І пасля зычнай вось гэтае слово згубіла націск. У слове іграць і пасля зычнай будзе падстрайвацца пад «н». А пасля «н» яно будзе перадавацца як «ы». Першы варыянт нам не падыходзіць, таму што ён далучылася і стала адным цэлым, і яно як прыстаўка цяпер стала для слова іграць. А калі яно стала як прыстаўка, то суадносна там і зменіцца. Ну, увогуле яшчэ раз так, на «і», на гэты злучнік. Пасля галоснай будзе «е», пасля зычнай будзе «ы», пасля ГКХ будзе «і». У нас тут якраз ГКХ і застаецца такім, як і было. Поле і луг. І далучаецца да вось гэтага слова, і ў нас будзе тут галосная стае, значыць, на «е» зменіцца. Пасля галоснай «е». Не спіцца. І тут у нас стаіць пасля проста зычнай, всё, яно не змяняе сваю пазіцыю, і ён не дзеліцца на два гукі, будзе чацвёрты правільны. І лёд і вада, і далучаецца да папярэдняга слова. Папярэдняе слово заканчваецца на зычную, значыць, будзе «ы». Лёд, і вада, вот такое вось будзе. Таму суадносна нам падыходзяць варыянцікі 2 і 4. Трэці не падыходзіць, я ўжо сказала, пасля галоснай, всё такое. Ну, з гэтым проста будзьце ўважлівы. Я спецыяльна ўзяла такія варыянцікі, магчыма, не самыя простыя, для таго, каб мы з вамі гэта проста адпрацавалі, і вы, калі сустрэнеце нешта такое цяжкае, яно ў вас проста было як бы, проста было ў памяці, што вы такое рабілі.